Паважаныя гледачы, дзеці парафіі Езуса Міласэрнага падрыхтавалі для вас маленькі спектакль. Езус Христос нарадзіўся дзеля нашага збаўлення. Бо сапраўды, Ён прыйшоў на зямлю, каб кожны, хто ў Яго верыць, не памёр, але меў жыццё вечнае. А як гэта здарылася, мы зараз вам і пакажам. Тады стварыў Гаспод Бог чалавека з пылу зямлі і ўздыхнуў у ноздры яго подых жыцця. І чалавек стаўся жывою душою. Пакладу варожасць між табой і жанчынай, і нашчадкамі тваімі, і яе нашчадкам. Ён сатрэ галаву тваю, а ты будзеш жаліць пяту яго. Шосты месяц Бог паслаў анёла Габрыэля у горад Галілейскі, названы Назарэт, да дзевы, заручанай з мужам па імені Юзеф, з дому Давіда, а імя дзевы Марыя. Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». І адышоў ад яе анёл. Юзефе, сыне Давида, не бойся принять Марию, жонку твою,
бо зачатая у ёй ёсць ад Духа Святого. Яна ж народзіць сына, а ты дасі імя яму Езус, бо ён збавіць народ свой ад грахоў ягоных. І свет праз яго ўстаўся, і свет не пазнаў яго. Да свайго прыйшло, і свае яго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало уладу стаць Божымі дзецьмі. Ну і зараз йдемо. За удел у конкурсе «Батлеек» у Дні християнской культуры
дипломом узнагароджується парафія Єзуса Милосердного, город Витебск. Калі ласка. Ну где парафия Єзуса Милосердного? Одна з самих шматліких